Поклонение дарам Вишну у Мінску показала приємны хрысціянскі бок беларусаў. Колькасць паломнікаў пераваліла за паўмільёна чалавек. Нават на 16-градусным марозе, на пранізлівым ветры, людзі выстойваюць у чарзе па 8 гадзін і нават больш. Хоць не ўсе людзі стаялі ў чарзе. На міліцэйскім блокпосце з боку метро прапускалі цяжарных інвалідаў і паломнікаў, што прыязджалі з іншых гарадоў. Тут прэтэнзій няма. А з вуліцы Францыска Скарыны, гэта іншы бок дома міласэрнасці, стаіць пост ДАІ, які прапускае толькі абраныя аўтамабілі. Такія машыны заязджаюць тут кожную хвіліну. Тое, што ў храме працуе так шмат абслугоўваючага персаналу, верыцца з нацягам. Ну не можаш быць такой інтэнсіўнай цякучкі кадраў. Кадраў, апранутых у дарагія шубы і на дарагіх машынах. Я не знаю, хто жыве. Только на Volvo сервис и те, кто работает. Это служебный код. У той же час обураться на розного кшталту блатных паломников, коли такие есть, не варто. Подчас любого мероприемства, где есть великая чарга, есть и блатные, что в чарзе с простыми людьми не стоять.